Аварыя ў сіповецкім раёне на чыгуначным пераездзе трактор выехаў на чырвонысінал сельтафора. У Однак, выніку ў сельгас-машшыну ўрэзаўся пасажырскі цягнік мік мінс гомель. Атым трактар па касаце закрануў другі цягнік гомельгродна. Апошні здзейсняў экстранае тармажэнне. Аднакнак пыніца не паспеў. У выніку аваыі вадзіцелі трактара і яго пасажырка былі цяжка травмаваныя.